Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і е-прамовы, як звычайна. Нас можна і слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube і ў Твіттеры. Выбарчае заканадаўства дае магчымасць выкарыстоўваць пікеты па зборы подпісаў за прэтэндэнтаў у кандыдаты як легальны сродак данесці да людзей сваю пазіцыю. Што праўда, праваахоўнікі апошнім часам нават чэргі з ахвотных паставіць подпіс за таго ці іншага прэтэндэнта чамусьці пачалі ўспрымаць як несанкцыянаваныя масавыя мерапрыемствы. Ці існуе небяспека, што легальныя пікеты прэтэндэнтаў у прэзідэнты будуць кваліфікаваныя міліцыяй як масавыя мерапрыемствы, і як можна скарыстаць гэтую выбарчую кампанію на сваю карысць, на карысць прасоўвання сваіх месаджаў, мы сёння і абмяркуем з маім госцем у нашай віртуальнай студыі, сустаршынёй аргкамітэта па стварэнні партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» Павлом Севярынцам. Добрый день, Павел. Добрый день. Павел, я гляжу, давайте пачнем вот з іншага. Мы калі дамаўляліся з вами пра сённяшнюю размову, наш сённяшні стрым, вы так між іншым сказалі: ну, калі мяне не забяруць у пастарунак, то стрым правядзем. А з якой нагоды вас забіраць у пастарунак? Што не так, чаго натварылі? Па-першае, у мяне вісіць яшчэ 30 сутак за акцыі у падтрымку незалежнасці снежаньскія. Мне выпісалі 2 разы по 15 сутак, але не затрымалі. Чакаюць, напэўна, выбарчых абвастрэнняў, і гэты час блізіцца ўжо. Па-другое, ну, магчыма, у нас же могуць артыкул 23-34 прымяніць да любога сходу ці збору. Вось на пікеце ў Віцебску быў у мінулую нядзелю. Там под 1000 чалавек сабралося. Могуць кваліфікаваць. У нас жа не закон працуе, а загад, і на чорнае могуць сказаць белае. Яшчэ один момант. Вот вы самі агучылі, што ўсё ж таки не сядзіце дома, не знаходзіцеся на самаізаляцыі. Мало таго, што ходзіце па вуліцы, дык яшчэ і сярод людзей, і на пікеты розныя прыходзіце, і не толькі ў Мінску. Але я памятаю, што вы адмовіліся, вот сказалі в эфіры Еўрарадыё, што вы адмаўляецеся ад удзелу гэтай выбарчай кампаніі, таму што, ну, як там, цытую там дакладна, пір падчас чумы, каранавіруса і гэтак далей. Нельга гэтага рабіць. Тым не менш, самі выкарыстоўваеце гэтую кампанію. Вот ці няма тут супярэчнасці? Усё ж таки, калі вы супраць, каб нейкія былі дзеянні масавыя падчас пандэміі, то, можа быць, варта было б самому сядзець дома і іншых заклікаць дома сядзець? Абсалютную большасць часу я так і раблю. Сяджу дома. Калі выходжу, я выходжу ў масцы. І у Віцебску таксама мне даводзілася быць у масцы, ехаць таксама. І тое ж самае тычыцца, скажам, Курапатаў, тое месца, куды я прыязджаю выказаць сваю грамадскую пазіцыю. Але тут справа яшчэ сур'ёзней. Беларусы вырашылі, што Лукашенко для іх яшчэ страшней, чым вірус. І беларусы зараз, тысячы беларусаў выходзяць, становяцца ў чэргі і стаяць там некалькі гадзінаў па свабоду. В этой ситуации трэба быць са сваім народам. Канешне, з мэтай перасцярогі браць з сабой маску і прасіць людзей пра сацыяльную дыстанцыю 1,5, 2, 3 метры. Наколькі гэта магчыма, людзі выконваюць. Усё астатняе, ну, я згодзен. Так, рэжым Лукашэнкі ўжо зрабіўся больш небяспечным, чым вірус. Таму нават калі мы запрашаем людзей выходзіць на пікеты, то абавязкова просім іх пра захаванне сацыяльнай дыстанцыі і пра маску. Вы размясцілі ў сябе на старонцы Фейсбуку заклік да людзей прыходзіць на легальныя пікеты вось у межах гэтай выбарчай кампаніі. Але ж вы не ўдзельнічаеце ў кампаніі. На якія пікеты, на чые пікеты вы заклікаеце людзей прыйсці? Мы цудоўна разумеем, што ніякіх выбараў няма, але зарэгістраваны шэраг прэтэндэнтаў у гэтай кампаніі, якія могуць даць месцы каля легальных пікетаў. Людзі, якія цудоўна разумеюць, што выбараў няма, і асноўны сэнс гэтых пікетаў – гэта пратэст і салідарнасць. Тут я кажу і пра Сергея Ціханаўскага, тут я кажу і пра кандыдата пратэсту Міколы Статкевіч, тут я кажу і пра некаторых іншых. З імі дамоўлена. Вось, многія з іх у гарадах 100-тысячніках, абласных цэнтрах і ў Менску будуць
на гэтых пікетах менавіта з мэтай выражэння свайго меркавання. Заканадаўства дазваляе прыходзіць на пікет, прысутнічаць там, выказваць сваё меркаванне, падымаць там чырвона-белы сцяг. Усё гэта абсалютна законнае, якраз незаконным альбо беззаконным з'яўляецца перашкаджаць гэтаму праву альбо арганізоўваць правакацыі, кшталту той, якую мы бачылі ў Гародні. Але глядзіце, калі ўзяць все ж таки выбарчае заканадаўства, то падчас вот гэтага этапу выбарчай кампаніі, збору подпісаў, нельга агітаваць, нельга ўвогуле нібыта там весці ніякія размовы, ну толькі там зборшчык подпісаў можа там коротка біяграфію прэтэндэнтаў кандыдаты расказаць таму, хто там будзе ставіць ці не вырашае ставіць ці не подпісы, гэтак далей. Ён, гэты зборшчык подпіса можа стаяць пад сцягам любым. Але людзям, наколькі ўсё ж такі людзі, якія прыходзяць паставіць подпіс, дазволена і можна ў адпаведнасці з заканадаўствам прыйсці са сцягам, стаяць, ці не трапляюць усё ж такі яны пад дзеянне ўжо не выбарчага заканадаўства, а закона аб масавых мерапрыемствах. Усе людзі трапляюць пад дзеянне Канстытуцыі. Яна з'яўляецца найвышэйшым заканадаўчым актам у Беларусі, яна дазваляе свабодныя і мірныя маніфестацыі, выражэння сваіх меркаванняў і думак. Там абсалютна ніякіх праблем няма. Вось у Курапатах мы выходзім пад чырвона-белым сцягам, вось у Віцебску я прамаўляў пад чырвона-белым. Усе кампаніі, якія праходзілі далей, нават пры драконаўскім, лукашэнкаўскім дадатковым заканадаўстве, ніякіх праблем на этапе збора подпісаў са сцягамі я не прыгадаю. Проста іх, напэўна, не было. Чырвона-белыя сцягі былі паўсюль. Але зараз за 2 месяцы, нават больш, да так званых выбараў становяцца кіламетровыя чэргі, каб падпісацца ў знак пратэсту супраць Лукашэнкі. І гэта палохае Лукашэнку. Вось ён і прыдумвае, там выклікае так званага мэра Мінска, якога ніхто не выбіраў. Мэр такі сабе, значыць. Ён тлумачыць, што паставілі подпіс і ідзіце шпацыруйце далей. Ёсць права знаходзіцца в любой частцы горада Мінска альбо абласных цэнтраў, і людзі гэта будуць рабіць. Таму што людзей дастала, таму што людзі патрабуюць, каб Лукашенко сышоў. Калі Лукашенко гуляецца ў гэтую гульню з выбарамі, ён павінен прызнаць, што ён такі ж самы кандыдат, як і астатні, ён не павінен парушаць заканадаўства. А ён за апошнія дні некалькі разоў груба парушыў Канстытуцыю, выбарчы кодекс, арганізаваў правакацыю, пра якую сам сказаў на трактарным заводзе, выказаўся грубейшым чынам пра сваіх там супернікаў, пра беларусаў увогуле. Гэта нельга просто так цярпець. Все, Лукашенко мусіць сысці. Тое, што ён рабіў з пандэміяй і просто заражаў беларусаў, гэта ўвогуле па-за межамі прыстойнасці, здаровага сэнсу і нават, ну, я не ведаю, нават ягоных законаў. За гэта ўсё трэба судзіць. Таму вельмі проста, беларусы абураныя, беларусы выходзяць і будуць выходзіць 12:00 кожную нядзелю. Легальныя пікеты ёсць, яны прыйдуць на легальныя пікеты. Нема легальных пікетаў, яны прыйдуць карміць галубоў, як это ў Берасці робяць ужо 2 гады. Галубоў не будзе, там пастраляюць галубоў, вераб'ёў. У любым разе 12:00 кожную нядзелю аж да 9 жніўня 2020 года людзі ў Беларусі будуць выходзіць. І з гэтым ужо зараз нічога не зробіш. Іх будзе рабіцца ўсё больш і больш. Ну, я згодны з вами ў тым, што словы старшыні Мінгарвыканкама, ўсё ж таки мэр гэта не вельмі такое беларускае слово і не мае дачынення да нашай вертыкалі ўлады, як і губернатар, да прыкладу. Тым не менш, Сівак сказаў пра тое, што вот прыйшоў ціхонечка, моўчкі пастаяў, паставіў подпіс і гэтак жа ціхонечка, хуценька, маўляў, валі з гэтага месца збора подпісаў. Спрэчная даволі заява, канешне, але мы бачым тое, што адбывалася, скажем, падчас апошніх такіх збораў подпісаў, дзе вельмі шмат людзей прыходзіла. Мы бачылі там з'яўленне міліцыянераў, якія, ну, як это бывала, уже мы бачылі не адзін раз падчас вулічных акцый, і тут таксама стаялі побач з людзьмі, якія стаяць у чарзе пакінуць свой подпіс, і гукаўзмацняльнік кажуць: вы тут на вулічнай несанкцыянаванай акцыі, мерапрыемстве, разыходзьцеся і гэтак далей. Калі гэта пачалося, вось такія папярэджанні, мы прывыклі, што следам за гэтым ідзе. За гэтым пад'язджаюць аўтазакі і забіраюць. Вот ці не выключаеце вы, што
і зараз вот ну атрымаюць такі працяг і тыя пікеты акцыі, на якія вы заклікаеце прыйсці людзей? Пры Лукашенко можа быць усё. Нервы ў яго ўжо паляцелі, абсалютна бачна, што ён нервуецца, ён бачыць гэта свае рэйтынгі па 3%, ён проста шалее, таму гэта можа быць. Але ў беларусаў, акрамя масавага мірнага пратэсту, ёсць таксама і грамадскае непадпарадкаванне, невыкананне незаконных загадаў і таксама нацыянальная забастоўка. Калі людзей будуць разганяць, яны прыйшлі, сталі ў чаргу паводле закона, 2 кіламетры эта чарга, 3 кіламетры эта чарга. Але яны сталі ў яе, каб падпісацца, іх пачынаюць разганяць. Ну, гэта ўжо азначае, што тут нават не дыктатура, а нейкая крымінальная акупацыя, это просто бандыцкія рэчы, бандыцкае беззаконне. Усё, цяпер тады нацыянальная забастоўка, тады проста трэба пераставаць карміць гэты рэжым. Ніякіх укладаў Беларусбанку, ніякіх купляў Еўраопці і у Кароне, у табакерках, напрыклад, ніякіх заправак на Беларуснафце, і ў прынцыпе все, можна італьянскую забастоўку альбо нацыянальную забастоўку ўжываць. Няхай яны там некалькі тыдняў кормяць грудьмі сваіх сілавікоў. Павел, вось вам задаюць пытанне нашы гледачы. Макс Кіселеўскі пытаецца, ці толькі пратэсты прымусяць Лукашэнку сысці? Насамрэч, сябры, трэба разумець, калі мы стаім паставіць свой подпіс, гэта, канешне, крок, это добры крок. Але гэты подпіс нічога не вырашае. Калі вы думаеце, што дастаткова пусціць бюлетень, а потым казаць, ну, няхай апазіцыя там усё зробіць, ну, а не зробіць, это ж яе праблемы, так таксама не будзе. Нічога не вырашыць бюлетень. Выбары фальсіфікуюцца, выбараў рэальных у Беларусі больш 20 гадоў няма. Таму пратэст гэта фактычна адзіны спосаб, але ён можа выражацца і як масавая мірная маніфестацыя, пачынаючы ад легальнага пікету, завяршаючы кармленнем голубоў. Ён можа выражацца як грамадскае непадпарадкаванне. Нават чыноўнікі могуць не выконваць незаконныя загады Лукашенко. Міліцыянеры могуць адмовіцца рабіць правакацыі. Ну, які нармальны міліцыянер, які атрымаў юрыдычную адукацыю, ён будзе ўдзельнічаць у тым, што нам паказалі гарадзенскія міліцыянты, гарадзенскі ОМОН. Это же жахліва. Прывозяць прастытутку з Менску, чапляюцца да чалавека за тое, што ён не адказаў на пытанне, яго вяжуць, арганізоўваюць вось гэтую карцінку і пасля ДРАМАПа яшчэ і шыюць крымінальную справу. А сёння стала вядома, што Змітра Фурманова, это адміністратар краіны для жыцця гарадзенскі, адначасова сябра каманды Северинец 2020, Змітра Фурманова збівалі яшчэ, затрымаўшы. То есть, сябры, это что такое? Это бандытызм нейкі. Народ мае права бараніцца. Конечно, мы будем рабіць легальнымі сродкамі. Непадпарадкаванне, масавы мірны пратэст і нацыянальная забастоўка. Павел, вось на пікеты под таким лозунгам Лукашенко сыходзь вы заклікаеце людзей. Калі глядзець на ўсё ж таки рэальную сітуацыю, што больш людзей гатовыя там, можа быць, падпісацца ці там впісацца, як кажуць, за такіх больш памяркоўных кандыдатаў, прэтэндэнтаў кшталту Бабарыкі ці Цыпкалы, ці не думаеце вы, што ўсё ж таки такая вось палітызацыя, яна не асабліва прыцягне шмат людзей на гэтыя акцыі? Справа ў тым, Зміцер, што тут уже гаворка не пра палітызацыю ідзе, тут гаворка ідзе пра тое, што людзей Лукашенко дастаў, і яны гатовы рабіць такія неверагодныя рэчы, якіх я ва ўсім свеце не бачу. Ну, дзе вы бачылі, каб падпісацца за кандыдата, трэба было стаяць чаргу некалькі кіламетраў. Да ў свеце гэтага не было. Это ў беларусу ўжо выражае вышэйшую ступень, значыць, гатовасці да дзеяння. І паглядзіце, беларусы зараз гатовыя выйсці на масавыя мерапрыемствы ў колькасці ад 30 до 70%. У нас няма незалежнай сацыялогіі, але мы з нашым штабам Северинец 2020 правялі за апошнія 2 тыдні замер настрояў сярод айцішнікаў, сярод калгаснікаў, сярод рабочых, сярод, значыць, дзяржаўных служачых, нават у сістэме Міністэрства ўнутраных справаў. І мы атрымалі лічбы, велізарныя лічбы. Разумееце, удзельнічаць у пратэсце раз, у забастоўцы два і аказваць салідарнасць. Што характэрна, у Менску і вялікіх гарадах людзі больш гатовыя выходзіць на плошчу, у сярэдніх гарадах людзі больш гатовыя да забастоўкі, ну, а ў гарадах меншых і ў колах такіх набліжаных да дзяржавы альбо на дзяржаўных прадпрыемствах людзі больш гатовыя да салідарнасці. Самая высокая, дарэчы, гатовасць да салідарнасці там пад 70%
у айцішнікаў. То бок прынцыпе народ гатовы, большасць людзей гатовы ўдзельнічаць альбо ў масавых пратэстах, альбо ў забастоўцы, альбо ў салідарнасці з тымі, хто пратэстуе. Я такіх лічбаў не памятаю нават у снежні, калі востра стаяла пытанне незалежнасці, там толькі ў тэлеграм-каналах 40% казалі, што мы гатовы пратэставаць. Зараз да 70% у тым же самым інтэрнэце. Разумееце, то есть бачна, што это за больш чым 2 месяцы, уявіце сабе, больш чым за 2 месяцы да так званых выбараў такія настрой. Гэта летом. То бок у рэальнасці у людзей кіпіць ужо. І скажем, калі праходзілі праймеріз і я атрымліваў там больш галасоў, чым все астатнія разам узяты, это было по адной прычыне, не таму, што я такі класны, а таму, што я казаў ясна і рашуча, трэба пратэставаць, трэба выходзіць. Гэта адгукаецца ў людзей зараз. Таму ў нядзелю людзей будзе вельмі шмат. Думаю, што іх будзе больш, чым 31 мая. І вось гэтага Лукашенко баіцца. Вось адкуль вось гэтыя страхі, затрыманні, гэтыя гістэрыкі па тэлевізіі, гэтыя, значит, там рэкамендацыі, як чалавеку хадзіць па вуліцы і падпісвацца. Ну, хутка будуць міліметрамі мераць, там, колькі можна там адступаць, значит, у падпісных аркушах, альбо колькі крокаў рабіць пасля таго, як вы ўжо падпісаліся. І смех і грэх. Людзі абсалютна дакладна, адназначна кажуць: хопіць, Лукашенко сыходзь. Дарэчы, калі ўжо узгадалі гэтую тэму такой вялікай незадаволенасці і вялікай колькасці людзей, якія прыходзяць падпісацца, пастаяць у чарзе, нягледзячы на дождж, от мы бачылі такія прыклады. Не шкадуеце зараз, што не ўдзельнічаеце ў якасці прэтэндэнтаў кандыдаты, каб самому ладзіць пікеты, самому даводзіць свае месаджы на легальных мітынгах? У мяне былі мінімальныя шансы зарэгістравацца, практычна іх не было. Прыклад Ціхановскага гэта паказвае. Не зарэгістравалі б это абсалютна дакладна і давялося б рабіць тое самае, просто гублялі б час. Таму там зразумела ўсё і з пандэміяй, гэта пандэмія яна сапраўды вельмі сур'ёзна змяніла наш парадак дзеянняў, але адначасова Лукашенко, які пачаў рабіць страшныя рэчы падчас пандэміі, ён выклікаў, просто апошняя кропля была. Людзі ўжо закіпелі пасля гэтага канкрэтна. Таму тое, што зараз адбываецца, мы робім камандай. Для мяне не прынцыпова, каб я быў там прэтэндэнтам альбо лідарам. Мы зараз адной камандай. І Сергей Ціхановскі, і Зенон Пазняк, які яго падтрымлівае, і тыя, хто выказвае салідарнасць, і тыя, хто прыходзяць на пікеты, это ўсё адна каманда. І імя гэтай камандзе беларускі народ. Дарэчы, пра вось апытанне, якое вы правялі, ці даследаванне, як тут правильно сказаць. Вот, дарэчы, закон чарговы беларускі парушылі, не мелі ж права такое сацыялагічнае даследаванне праводзіць. Тым не менш, наколькі яно рэпрэзентацыўнае, наколькі ўсё ж такі вынікі яго адпавядаюць, ну, вот можна сказаць, што вот, да, вот тое, што показала наше даследаванне, гэта датычна настрояў па ўсёй Беларусі, ўсяго беларускага грамадства. Паглядзіце, мы праводзілі гэтыя даследаванні ў больш як 50 гарадах і раёнах Беларусі. У самім Менску мы гэта рабілі параённа, то бок это не просто там апыталі знаёмых, это просто это рабілася параённа ў розных мэтавых аўдыторыях. Мы спецыяльна мерылі IT-групу, мы спецыяльна мерылі рабочих, мы спецыяльна мерылі нават сялянаў у такіх вот раёнах. Ну, в Мядзельскім раёне там под 200 чалавек апыталі. Усё гэта, канешне, не дае нам навуковую карціну, але яно дае абсалютна рэальны зрэз, плюс-мінус, там, я не ведаю, колькі пагрэшнасць, 5-10%. Ну, ў цэлым абсалютна ясна, што большасць людзей гатовыя пратэставаць альбо быць салідарнымі з тымі, хто пратэстуе. І гэта карэлюецца з вынікамі, якія мы бачым па рэйтынгу Лукашэнкі, напрыклад. Рэйтынг Лукашэнкі там 3,7, максимум 10%, все, что показывают там опытанні у интернете. Это абсолютно ясно. Картина ясна, процесс пайшоў, як казаў класік. Вельмі шмат пытанняў з розных месенджаў ідзе. Таму Ірына Лапіцкая пытаецца: пратэсты ў Беларусі могуць перарасці ў рэвалюцыю? Думаю, што ў Беларусі хутчэй будзе раскол номенклатуры і да рэальнай рэвалюцыі справа не дойдзе. По крайней мере, хацелася б абысціся без крыві ўласцівай рэвалюцыі, альбо каб эта рэвалюцыя была аксамітнай. Таму што Беларусь гэта Беларусь. Я спадзяюся, што беларусы не будуць страляць у беларусаў, і сілавікі цудоўна разумеюць, калі абсалютная большасць людзей ўжо супраць Лукашэнкі, то трэба проста чакаць моманту, калі перайсці на бок народа.
Михаил Литвин пытается, ці готовая оппозиция до российского вмешательства и уварвания на территорию Беларуси с боку России. Я тут не троллю ці паникую, я тут кажу про реальность, якая записана ў дамовах паміж Москвой и Лукашенком. Ваше меркаванне. Насамрэч, галоўным кандыдатам Москвы у гэтай кампаніі выступае менавіта Лукашенко. І менавіта ён, мне няма абсалютна ніякіх на гэты конт ілюзіяў, закліча Москву альбо дапамогу Москвы для того, каб захавацца пры ўладзе. Калі гэта спатрэбіцца, нягледзячы на ўсю рыторыку, ён гэта зробіць. У Москве гэта цудоўна разумею. Але людзям ужо проста прыйшоў край. Калі сюды палезе Москва, нам з вами трэба будзе абараняцца сябе. Абараняцца так, як мы, партызаны, гэта ўмеем. У Канстытуцыі запісана, што кожны грамадзянін Рэспублікі Беларусь не проста можа, але абавязаны ўставаць на абарону. І мы цудоўна разумеем, што такая барацьба можа быць. Вось. Падчас пандэміі, дарэчы, у Москвы свае праблемы. Не думаю, што Пуцін адважыцца на адкрытае ўварванне, маючы там свае праблемы з абнуленнем. Але нават калі штосьці падобнае ў нас будзе, беларускі народ, які падымаецца, ён можа з гэтым справіцца. Апазіцыя не зможа. Нас надта мало. Нават тыя, хто пакуль што выходзіць на вуліцы, не змогуць, іх пакуль што мала, і пакуль што яны проста вось мірныя людзі, бяззбройныя людзі з, як кажуць, там, мірнымі намерамі. Але калі прыйдзе вораг, от толькі беларускі народ можа абараніць. Для гэтага беларускаму народу трэба падняцца. Тут я абсалютна згодны з Зеноном Пазняком. Не трэба перасцярогаў кшталту «не разгойдавайце лодку, бо інакш прыйдзе Москва». Не, калі народ падымецца, Москва можа прыходзіць, ім будзе тут вельмі кепска, і тое, што яны тут сустрэнуць, это будзе для іх рэальным шокам. Беларусы гатовы абараняць незалежнасць. Вось паглядзіце, нават там Бабарыка заявіў учора штосьці пра там агульную валюту, гіпатэтычна. Паднялася такая хваля, што ён ужо назаўтра вымушаны апраўдвацца і казаць, што яго не так зразумелі. Ну, адпаведна, вось у працяг удакладнення ідзе, а чым будзем бараніцца, бо мы ўсё ж такі не Украіна, у нас хто будзе бараніць і якім чынам? Касінеры косамі? Сябры, не касінеры косамі. Не ў гэтым эфіры расказваць мужчынам, як трэба бараніць свой дом і сваю сям'ю. Усімі спосабамі. Канстытуцыя абсалютна дакладна кажа, што гэта святы абавязак кожнага беларуса. Калі будзе ўжо пераходны ўрад, то есть калі Лукашенко будзе змешчаны, будзе знят, вось гэты самы часовы альбо пераходны ўрад, ён абавязаны будзе арганізаваць тэрытарыяльную абарону. То бок, раздаць людзям зброю, каб яны маглі бараніць свой родны парог ад акупанта. Канешне, это трэба будзе рабіць па спецыяльных, як кажуць, там параграфах і схемах, але гэта абавязкова трэба будзе рабіць. Не проста там даваць купіць это, напрыклад, і абараніць. Это будзе агульнанародная справа. І думаю, што пры такіх раскладах Москва не палезе. То есть яна палезе толькі тады, калі мы не гатовыя будзем бараніць. Але беларусы, я бачу, што яны ўжо падымаюцца, народ падымаецца. Таму это вельмі просты крок і вельмі просты спосаб. Бараніць незалежнасць сваёй краіны мы з вами абавязаны. В першую чаргу, мужчынам кажу, якія глядзяць эфір. Яны гэта павінны ведаць і разумець. Шмат военна абавязаных, шмат тых, хто прайшоў вайсковыя кафедры. Цудоўна ведаеце, што трэба рабіць, калі прыходзіць вораг, неважна які. Таксама у вас пытаюцца вашае стаўленне. Як вы ставіцеся да Бабарыка? Ці лічыце яго рукой Москвы? Асабіста мне не падабаюцца ягоныя выказванні, яны дыаметральна супрацьлеглыя. Асабіста я не разумею, напрыклад, што знайшлі ў ім многія мае сябры ці знаёмыя, але калі ён будзе удзельнічаць у агульнабеларускім сцэнары зняцця Лукашэнкі абароны незалежнасці, можа быць. Пакуль вельмі падазроныя, канешне, ягоная праца ў Газпраме, пакуль вельмі падазроныя ягоныя заявы пра тое, што няма масавай фальсіфікацыі, няма рэпрэсіяў. Любы нармальны чалавек такому бы палітыку лёс краіны не даверыў. Але людзі ў нас хапаюцца за саломінку, за лязо. Вось, што ж, хапаюцца і хапаюцца. Мы паглядзім на, скажем так, паводзіны Бабарыкі далей. Пакуль што яму трэба абсалютна ясна заявіць: вызваляйце Ціхановскага, інакш ніякіх, удзелу ў ніякіх выбараў не будзе. Спыняйце ціск, інакш ніякага ўдзелу не будзе. Вось тады будзе ясная цвёрдая ягоная палітыка. Гэта абсалютна не мой герой, гэты чалавек выклікае вельмі шмат падазрэнняў.
Ну але ад яго залежыць, наколькі далей паверыць яму народ ці не. Ну, ведаеце, падчас выбараў любяць у нас людзі займацца канспіралогіяй, так што тут адныя кажуць пра бабарыку як пра агента энергетычнага комплекса Расіі Газпрама, другія кажуць пра Ціхановскага як агента ФСБ, трэція пра Цапкалу, чацвёртая можа яшчэ пра каго-небудзь. Ці варта на гэта звяртаць увагу ўсё ж такі? І ці могуць тут усе быць, ну, палова, скажем, як мінімум, нейкімі агентамі структур маскоўскіх? Ну, у рэальнасці людзі, якія збіраюцца балатавацца ў прэзідэнты і заяўляюць, што яны хочуць кіраваць гэтай краінай, яны не павінны пераходзіць нейкія чырвоныя рысы. Выказванні па валюце, альбо выказванні па ЦВК, альбо выказванні па рэпрэсіях — это проста за межамі здаровага сэнсу. Ну, на захадзе быў любога такого палітыка кар'ера б скончылася пасля першага выказвання. Значыць, адносна канспіралогіі, ну, сябры, па Ціхановскім нават Зенон Пазняк выказаўся, а гэта, напэўна, самы вялікі ў Беларусі спецыяліст па ўплывах Масквы. І там абсалютна ясна сказана, што это чалавек з народа. Зенон Пазняк абсалютна ясна кваліфікаваў як чалавека, які можа яшчэ выявіць сваю унутраную нацыянальную сутнасць, это нашчадак шляхецкага роду. Тое, што ён зрабіў, тое, што ён робіць, это правільна, ён фактычна народны герой. Таму да Ціхановскага такіх пытанняў практычна няма. З каманды Ціхановскага я ведаю шмат людзей, дзесяткі людзей, у тым ліку адміністратараў ягоных рэгіянальных чатаў, многія з іх сябры БХД, многія з іх это людзі, якіх я ведаю там гадоў па 20-25, у іх абсалютна няма ніякіх, да іх абсалютна няма ніякіх пытанняў. Вось. Да бабарыкі, яшчэ раз падкрэслю, ёсць, тут трэба раздзяляць. Бабарыка — это вялікі пытальнік, такі вялікі пытальнік, які вось завіс пакуль што. Адказу на яго няма, больш пытанняў, чым адказаў, і калі шчыра, вот, насцярогі таксама шмат. Але гэты чалавек можа паказаць, што ён з народам, гэты чалавек можа паказаць, што ён рэальна супраць Лукашэнкі за незалежную Беларусь, ну, тады будзем размаўляць. Павел, як вы ўсё ж таки рэальна ацэньваеце, ці прыслухаецца Лукашенко да патрабаванняў Паўла Севярынца, падтрыманых там эннай колькасцю беларусаў, возьме завернецца і сыдзе, скажа: я стаміўся, я сыходжу? Насамрэч, это быў бы лепшы варыянт. Там яшчэ трэба будзе адказаць за ўсё, што зроблена. Але сыход — это, канешне, у першую чаргу. Тут справа не ў Севярынцы, не ў тым, што я патрабую. Гэта патрабуе беларускі народ. Я вам кажу, выходзіш, глядзіш на велізарную проста чаргу і бачыш, што гэта народ. Крыніца ўлады паводле Канстытуцыі. Калі у Лукашэнкі засталося хоць крыху розуму, за гэтыя 2 месяцы ён знойдзе спосаб сысці. Знойдзе спосаб сысці. І, можа быць, нават людзі змогуць што-нішто яму прабачыць за тое, што абышлося без крыві, за тое, што абышлося добраахвотна. Это маё меркаванне. Тут, канешне, я не адказваю за ўвесь беларускі народ, але мне здаецца, што такое можа быць. Калі ён будзе рабіць вось гэтыя заявы пра тое, што ніякіх майданаў не будзе, мы пасля 9-го паглядзім, ну, што ты паглядзіш пасля 9-го, 3%. Нема чаго глядзець. Тут трэба думаць, як сысці. Таму я думаю, што трэба крепка проста часаць галаву, вось, думаць, якія словы казаць, каяцца перад беларускім народам і сыходзіць. Тады это будзе мірна, па-беларуску, тады гэта мае шанец упісацца ў нейкія цывілізаваныя рамкі. Таму што пасля вось гэтай так званай кампаніі яшчэ ж накатывае эканамічны крызіс, а што з ім будзе рабіць Лукашенко? Што ён будзе з ім рабіць ужо ў ліпені, ў жніўні месяц? У яго няма адказаў. Ягоная мадэль збанкрутавала цалкам. Дзеля того, каб захаваць эту сваю луканоміку, ён дапусціў заражэнне мільёнаў беларусаў. Зараз тысячы смерцяў, якія даводзіцца хаваць. Это наўпроставае злачынства супраць чалавечнасці. А гэтай луканомікі ўжо не будзе. Ужо восень яе проста не будзе. Застануцца ашмёткі, беспрацоўныя людзі. То есть тут трэба проста саступіць камандзе, часоваму ўраду, якая будзе ратаваць Беларусь. Вось і ўсё. Тым не менш, я не ведаю, бачылі вы ці не, у нас быў эфір з палітычным аглядальнікам Артёмам Шрайбманам. Мы абмяркоўвалі вось гэтую тэму, да чаго можа давесці паглыбленне палітызацыі беларускага грамадства і ці пагодзіцца пад уплывам чаго-небудзь, нейкіх там
перакананняў там людскіх зваротаў кіраўнік Беларусі ціха мірна сысці. Так вось ўсё ж таки Шрайбман кажа, я тут з ім пагаджаюся, што улада зробіць усё, каб захаваць сваю уладу. Я зараз адмыслова без там імёнаў, і што магчымае нават не тое, што паўтарэнне плошчы 2010, я маю на увазе па рэакцыі сілавых структураў на тое, што людзі выйшлі, а можа быць нават горш, гэта ўсё можа быць і больш сур'ёзна. Як вы лічыце, ўсё ж таки да чаго можа давесці ўся эта ситуация? Ну, насамрэч, Лукашенко сур'ёзна давёў беларускі народ, і вся сур'ёзнасць, она заключаецца ў тым, што 26 гадоў досыць. 30 гадоў это ўжо все па-за межамі добра і зла, і таму беларускі народ просто адкрытым тэкстам Лукашенко гэта гаворыць. Тое, што Лукашенко сыходзь крычаць зараз ад Берасця да Віцебска па ўсёй Беларусі, ясна, што могуць быць сур'ёзныя рэчы, але калі масавыя мірныя пратэсты будуць спрабаваць разганяць, будзе рэальны адказ ад беларускага народа. Гэты адказ нацыянальная забастоўка. Беларусы проста не будуць карміць рэжым, яны проста не будуць нічога рабіць. І мы ўбачым, што з гэтым Лукашенко не можа справіцца. На гэта ў яго няма адказу. Я вам прыведу просты прыклад. На інтэграл прыйшлі зборшчыкі подпісаў за Лукашенко і сказалі ў цэху, хто не падпішацца, будуць праблемы па працы, можам не падоўжыць кантракт. Ім сказалі, а ну-ка вон адсюль, яшчэ раз прыйдзеце, будзе забастоўка. І духу ніякага няма. У нас ёсць паведамленні з места, што такія ж самыя размовы ёсць. Там, дзе рабочыя ў курылцы гавораць, што як толькі пачнуць прымушаць за Лукашенко, тады забастоўка, туды проста не з'яўляюцца падпісчыкі. Вось і ўсё. Забастоўка – гэта апошні сродак, які адназначна выкліча раскол номенклатуры, развал рэжыму, і там все, там прыйдзе ўжо крызісная каманда, часовы ўрад, які будзе ратаваць эканоміку і Беларусь. Ўсё ж таки забастоўка, скажем, на адным прадпрыемстве там ці на двух, гэта адна справа. Казаць пра агульнарэспубліканскую, так бы мовіць, пафасна скажем, забастоўку можна толькі ў тым выпадку, калі беларускае грамадства кансалідавана, калі яно здольнае вот у гэтым канцы краіны нехта гукнуў, у іншым канцы краіны падтрымалі. Можна пра такое казаць? Ёсць эта кансалідацыя? Эфект домино мы зараз уже бачым. Паглядзіце, ну няма таких сіл, арганізаваных сіл у беларускай апозіцыі, нават у беларускай медыапрасторы, якія маглі б арганізаваць кіламетровыя чэргі за Ціхановскім. Нема. Это, разумеется, той же эффект, які мы бачылі ў 2017 годзе з недармаедамі. Люди выходзяць, там просто як у паветры разліта вот это адчуванне. Так? Дзе люди знаходзяць гэту інфармацыю? Што за, значит, неверагодныя хвалі перадаюць ад аднаго канца краіны да другога? Вось гэтая духоўная як бы вот эта атмасфера пазбаўлення ад страху і атмасфера адзінства ў дзеяннях, яна ў Беларусі ўжо ёсць за 2 месяцы да так званых выбараў. І, скажем, рэпрэсіі ў дачыненні да ўдзельнікаў гэтых чэргаў, пікетаў, это будзе спроба заліць пажар бензінам. То есть улады будуць падліваць. Калі яны арыштавалі Ціхановскага, это выклікала масавы прыход, шматтысячныя просто пікеты. Это тое ж самае будзе і з затрыманнямі, калі яны адбудуцца ў гэтую нядзелю ці ў наступную нядзелю. Павел, ну і на заканчэнне я яшчэ раз з чаго ў прынцыпе і пачаў. А пачалі мы са слоў, што вот вы сядзіце і чакаеце, што могуць прыйсці ў любы момант і забраць на суткі. Вось ужо на сутках Статкевіч затрыманы, невядома, правда, яшчэ нічога не афіцыйна ніякіх не прад'яўлена, не агучана нейкага, Ціхановскі. Сядзяць затрыманыя іншыя людзі, актывісты.
затрымаюць там тфу-тфу, конечно, пастукаю вось по столе севярынца яшчэ там 5 10 15. Я думаю, что, знаете ли, не дрогне рука самых актыўных таких вот ваших поплечников, ну и поплечников там Тихановска, Остаткевича и так далей. И что, все без лидеров? Ці варта чего-нибудь чакаць? Вот наколькі показывая практика, на гэтым усё и сканчаецца весь запал. Тут якраз вось такой практыкі яшчэ ў Беларусі не было. Такой практыкі, каб шматтысячныя чэргі выстройваліся, каб это было за больш чым 2 месяцы да так званага дня выбораў, просто не было. Это новая ситуация. Там усіх не перасаджаюць. Давядзецца саджаць десяткі тысячаў людзей. Таму што по вялікім рахунку, калі пачнецца, я ж кажу, такое сур'ёзнае масавае затрыманне, все, нацыянальная забастоўка пойдзе па ўсёй Беларусі. Нацыянальная забастоўка як эфект даміно. Там чуткі, што забаставалі, а тут уже бастуюць і все. Это будзе нагадваць сітуацыю значит, конца 80-х, пачатку 90-х, калі рабочыя просто кідалі працу і выходзілі. Такое запросто можа адбыцца. Это будзе, а у нас тут соцсеткі зараз, нават не папяровыя газеты і тэлевізія, як у канцы 80-х, пачатку 90-х. Это будзе яшчэ хутчэй. Таму у Лукашэнкі выйсце толькі адно: думаць, як сысці. Думаць, як сысці. Все, Александр Егорыч, ужо пора. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях быў Павел Севярынец. Для вас працаваў Зміцер Лукашук. Выбарчая кампанія працягваецца, а мы працягваем сачыць за тым, што адбываецца. Слухайце і глядзіце нас.